У цэху стаяў суцэльны незмаўканы трэск і бразгатня. Дзесяткі адценняў розных гукаў складалі сабою бесканцовы мотыў трапяткога, дынамічнага, негрыцянскага джаз-банду. Вушы лавілі саладжаныя напевы саксафону і рэзкія ноты гавайскай гітары, зацяжныя піскі джаз-флейты і завыванні джаз-піл. Цішка Гартны. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Заходняя Беларусь, Падляшша, міжваенны інтэрвал. 36-я частка перад гісторыяй айчыннага джазу. Засяродзімся на некаторых асобах мімаходзь, названых у мінулым выпуску. Мы спыніліся на братох Сянкевічах, чый сусветна вядомы продак раманіста паходзіў з вялікалітоўскіх татараў і нарадзіўся на гістарычным Падляшшы у вёсцы Воля Акшэйская. Тым больш невыпадкова, што адна з галоўных вуліцаў, як міжваеннага, гэтак і сучаснага Беластоку носіць імя Генрыка Сянкевіча, вуліца з багатым джазавым мінулым, як высветлілася. Нашчадкі пісьменніка, мы ведаем таксама, падаліся ў джаз. І вылучаўся сярод іх Аляксандр Сянкевіч, які ўзяў сабе артыстычнае імя Дорыян. Праілюструем біяграму музыкі тройкай кампазіцыяў з ягонымі тэкстамі у выкананні аркестры The Crazy Kiddies Jazz з Катавіцаў. Гэта адзін з першых калектываў у Польшчы, які намагаўся граць у чыкасскім духу. To pieśń, co w kawanie rozlega echem się. Siwone pieśń ta smętne i tęskny żal nam się idzie zmrok i gdy spokojna noc wnet zapadnie piasky śnią. Wtedy pieśni jej ton tajemnie i dziwnie brzmią. Wtedy tańczy rumba Siwone. Піяніста, кампазітар і тэкставік Аляксандр Дорыян Сянкевіч паходзіў з горада Казімежа над Віслай, дзе нарадзіўся ў 1903. Вучыўся ў Тыфлісе, цяпер Тбілісі, у Варшаўскай кансерваторыі у Юзефа Турчынскага, вучнямі якога, згадаем, былі таксама Мячыслаў Вайнберг і Макс Фішман. Затым Сянкевіч адукоўваўся ў берлінскай Hochschule für Musik. Кракаўскі часопіс «Ас» у 1938 годзе паведамляў: у
у шэрагах польскіх музыкаў, якія працуюць за мяжой і здабылі там сабе выбітныя артыстычныя пазіцыі, знаходзіцца таксама таленавіты віртуоз піяніста Александр Сянкевіч, які праводзіць майстар-клясы ў берлінскай кансерваторыі Кліндворта Шарвенкі. На фірме Deutsche Grammophon выйшла кружэлка, дзе Сянкевіч выконвае гуно і ліста. Пазней у ягоным плейлісце з'явіўся і скрабін. Дорыян браў удзел у конкурсах піяністаў, у прыватнасці стаў дыпламатам міжнароднага піяністычнага конкурсу імя Шапена ў 1932 годзе і гастраляваў з сольнымі выступамі. Акампанаваў сярод іншых Міры Зімінскай, калі тая працавала ў кабарэ «Куі про кво». Кракатук. Яшчэ на пачатку 20-х разам з братамі Эдвардам, віялянчэль, і Генрыкам, скрыпка, Александр стварыў у Варшаве аркестру братоў Дорыян, якая грала на дансингах, у тым ліку на ранішніках у рэстарацыі Адрыя, мела выезды і па-за сталіцу. У прыватнасці на пачатку 23-го году аркестру братоў Дорыян маглі чуць у Быдгашчы, у рэстарацыі гатэлю «Под Орлем» на вуліцы Гданьскай, 14. Тамтэйшая прэса сведчыла: на дансингу сабралася познім вечарам паказальная лічба хранічных прыхільнікаў сучасных танцаў і сінкопавай музыкі, якую выдатна выконвае джазавы калектыў братоў Сянкевічаў з сімпатычным у двухкоссі Полам Уайтманам, Тадэвушам Квяцінскім на чале. Асобныя згадкі заслугоўвае піяніста Сянкевіч, віртуозная тэхніка, імпэт, палёт, імправізатарская вынаходлівасць якога выклікалі усеагульнае захапленне. У 1932 годзе калектыў Сянкевіча запісаў саундтрэк да крымінальнай кінадрамы «Рыцэжы мроку». У вольны час ад фартэпіяных імправізацыяў Дорыян праяўляў пэўна перададзеныя генетычна літаратурныя здольнасці. Рабіў публікацыі на музычны тэмат, займаўся складаннем вершаваных тэкстаў да песень замежных і польскіх аўтараў. У тым ліку, дарэчы, на музыку Генрыка Гольда і Ежы Пецярсбургскага. Złote dziewczę, co skrzy się jak wino, słoneczna dziewczyno, o tobie dziś śnię. Ma słońce w oczach ta moja dziewczyna, gdy śpiewać zaczyna, bo kocha wszak mnie. W niej życie tętnistrza, żywa jak skra. Słoneczna ta dziewczyna, me złote dziewczę, co skrzy się jak wino, słoneczna dziewczyno, od słońca ośnie. Złote dziewczę, co skrzy się jak wino,
Słoneczna dziewczyno, o słońce o śnie. Названы Тадеуш Квяцінскі з аркестры братоў Дорыян меў мянушку Дзюбас і досвед у польска-бальшавіцкай вайне. Музыка граў на саксафоне і скрыпцы і застаўся ў гісторыі польскага джазу рознабаковым кампазітарам. Як піша джазавы даследчык Кшыштаф Карпінскі, у 1934 годзе пан Квяцінскі кіраваў разам з Дорыянам сімфа-джазавай аркестры, якая выступала пераважна ў познаньскай эсплянадзе на пляцы Вольнасці 11. Акром Сенкевіча Дзюбас паспеў пасупрацоўнічаць з Генрыкам Гольдам і Зыгмундам Карасінскім. У складзе аркестры братоў Дорыян таксама адзначыўся трубач Уладыслаў Фігель з Львоўшчыны пад псеўданімам Ежы Кміта. Як зазначае Карпінскі, тыповы сайдмен. Фігель граў і ў аркестрах тых жа пецербургскага, карасінскага, братоў Рознераў ды іншых. Перад самай вайной да аркестры братоў Дорыян далучыўся Казімеш Турэвіч з Падолля. Музыка быў у статусе мультыінструменталіста. Скрыпка, акардэон, тэнар-саксафон. Меў вопыт выступаў з Альбертам Харрасам у варшаўскім клубе YMCA, а вайну правёў у так званым кракаўскім дыстрыкце. Пасля вайны меў супрацу з Карасінскім і кузэнам Эддзі Рознера Леопольдам, стварыў уласны тэа-джаз, паспеў працяглы час пажыць у Чыкага і пагастраляваць па Еўропе ды Амерыцы. Кракатук. Што тычыцца самога Александра Сенкевіча, то ён, прынамсі адным эпізодам з уласнага бія паўтарыў лёс свайго крэўніка-набыліста. Падчас Другой сусветнай вайны з'ехаў у Швайцарыю. Вядома, што Генрык Сенкевіч накіраваўся туды ж, але зразумела на пачатку Першай сусветнай. Аднак Дорыян не затрымаўся надоўга ў Еўропе, а прыбыў у Рэ-де-Жанейра, дзе і застаўся да скону. Пан Сенкевіч выкладаў фартэпіяна, зладзіў першы ў Рыа міжнародны піяністычны конкурс і дырыгаваў аркестрай «Радио дель Эстрадо». Маюцца таксама звесткі, што пазней ён мог быць чальцом оркестра «Націонале де Чіле». Дадам, што згаданыя Гольд і пецербургскія аналагічна пасля вайны першапачаткова перабраліся ў Бразылію. Gdy ten pierścień mój włożysz złoty, wtedy wspomnisz nasze pieszczoty i piękny wodny, mój kwiecie, tyś wdarł się w serce.
Лацінскую Амерыку для сталага жыхарства абралі для сябе і два непасрэдныя ўраджэнцы Беластоку, той жа генерацыі, што і Дорыян. Гэта творчы тандем Ереміяс Цыганеры і Абрахам Шевах. Першы з'явіўся на свет у 1907 годзе з расійскім варыянтам імя Іеремія і пазначаецца ў даведніках як музыка, кампазітар, дырыгент, скрыпач. Цыганеры эміграваў з Беластоку ў Буэнас-Айрэс у 26-м, дзе стаў кіраваць аркестрай габрэйскага тэатру «Мітра». Падпісваўся ў два словы. Першая літара «Z» – «Цыган Эри». Кракатук. Адметна, што менавіта ў Аргентыне Цыганеры і Шевах напісалі як мінімум 3 песні наўпрост адрасаваныя гораду дзяцінства. Бяустокер Геселях, беластоцкія вулачкі, Бяусток Майнштетеля, Беласток мой гарадок, Бяусток Майнхейм, Беласток мой дом. Аўтар сайту Jewish Białystok, грамадскага музею габрэяў Беластоку і рэгіёну, калекцыянер грамафонных плытак Пётр Знанецкі адзначае. Właśnie chyba najsłynniejsza. Уласна кажучы, хіба найслыннейшая песня пра стары жыдоўскі Беласток, Białystok Mannheim. якая спяваецца дагэтуль у Беластоку, ды не толькі, а паўстала ў Буэнас-Айрэсе. Białystok mein Heim, Białystok mein Träum, bei dir geboren und erzeugen geblieben. In Reusch und die Fabriken, gefunden hab Antiken, wo's hat geklappt und nicht geruht die Maschine. Białystok, mein Stempel, Białystok, mein Heimat, wie schön bist du gewesen, und gefüllt mit Tränen, die Strähne hat gerät in jeden Winkel. Białystok, mein Stempel, Białystok, mein Heimat, hartig lieb und schön, bist du doch gewesen, Białystok, mein Stempel, mein Heim. Białystok Gesach, kein Spur von euch nicht doch, weil Monen Pfarrer Gesach, bis meinen letzter Schuh. Жаночы голас належаў спявачцы Сары Горбі, якая перад вайной набыла першую папулярнасць у Лацінскай Амерыцы, мела ў рэпертуары таксама «Бывайце здаровы». А першы твор з пачутых 3 фрагментаў ужо неаднойчы пераспявалі сучасныя беластоцкія выканаўцы ў джазавых версіях і з перакладам на польскую. Новае жыццё набыла яшчэ адна старая песня з такім жа назовам «Бяусток Майнхейм», але іншых аўтараў Гіршана Перлава. Слухайце частку 27. Кракатук. Абрахам Шевах быў народжаны ў Беластоку крыху раней за Цыганеры, у 1904 годзе. Паэта, пісьменнік, тэкставік, журналіста. Пісаў для мясцовых выданняў «Бяустокер Штіма», беластоцкі голас, «Бяустокер Веген», беластоцкія дарогі, а з'ехаў пазней за будучага калегу у 1930-м. Працу таксама знайшоў у тэатры аргентынскіх габрэяў «Мітра», складаў тэксты да танга, маючы супрацу з рознымі кампазітарамі, публікаваўся ў прэсе, уваходзіў у літаратурныя анталогіі. Дарэчы, у 2008 годзе на амерыканскім лейбле «Цадзік», заснаваным джаз-авангардыстам Джонам Зорнам, правільней, пэўна, Цорнам, у серыі «Radical Jewish Culture» выйшла кружэлка «Тангеле» «Pulse of Yiddish Tango». 3 танга з 17 у сучасным выкананні належаць тандэму Ереміяса Цыганеры і Абрахама Шеваха, плюс песня з беластоцкага гета з нявызначаным аўтарствам. Мы ж паслухаем узор ідыскага балеро ад таго ж аўтарскага дуэту з вакалам Міхала Міхаловіча. Meine Hand ist wieder frei, es kann nicht der Herr so gehen, es kann nicht in das Heim
mein Lieber, zurückbringen mir, mein Lieber, mein Glück. Das Leben zurück, aber wenn mein Tag, nicht neu geht mein Tag, in deine Ohren fällt sein Lieder, zerklemmt es die meine Glieder, nicht gefielen sie mein Glück, weil vergleich. Du Glücke Herrn, Bett im Zeichen, Menschen werden viel in der Reise, in sich Quellen wird mein Herz in breiter Teich, mein Lieber, mein Glück, wird vielen zurück, aber wird mein Tag, neu geht mein Tag. Menschen wollen viel in der Reihe, in sich Quellen wird mein Herz in breiter Teich, mein Lieber, mein Glück, das geben zurück. Aber wird mein Teich, wie neu geht mein Teich. У ранейшым выпуску мы чыталі газетную зацімку 1935 году пра беластокера Натана Цыгана, які стаў амерыканскім кампазітарам Натанам Цыганеры. Дык вось, Натана часцяком блытаюць з Єреміясам, змешваючы іхныя біяграфіі і творчы каталог. Так, магчыма, яны сваякі. Пан Натан таксама нарадзіўся ў Беластоку, Градзенскай губерні, але значна раней за Єреміяса, мяркуючы па амерыканскіх дакументах у 1892 годзе. Поўнае яго імя Леон Вель Натан Цыганеры. Скрыпач, дырыгент, кампазітар, педагог. І ў родным горадзе да ад'езду музыка паспеў шмат чаго зрабіць. Кракатук. Першая згадка пра Натана Цыганеры змешчаная ў 1916 годзе в акупацыйнай газеце «Бяустокер Цайтунг». Паведамлялася, што таварыства «Штука жыдовска» арганізавала канцэрт у тэатры «Палас». Акром дэкламатараў і хору выступала аркестра Цыганеры, якая грала Бетховена, Гайдна і Генделя. Для джазу яшчэ было зарана. Праз 5 год вядома, што аркестра Цыганеры брала ўдзел ва ўрачыстасці з нагоды надавання ганаровага беластоцкага грамадзянства Юзефу Пілсудскаму. Натан з той нагоды напісаў марш у гонар кіраўніка дзяржавы, які госці ўручылі ў выглядзе нотаў, упрыгожаных вянком з палявых кветак. Зрэшты, маршаў, палянезаў, мазуркаў і вальсаў пра Пілсудскага стварылі цэлы шэраг, да прыкладу такі. Siwy pan z wąsami, taki szary pan z wąsami, żyje z nami dzisiaj w wolnej Polsce on. Upamiętał lat mizerię, dał mu dużo kawalerii, artylerię i lotników przyciągał pod zgon. A tak czarny wąsy lat mu pokrył żonem, z ojca dziadkiem zamianował go już Bóg. Niech się cieszy długie lata pracy plonem i przed siwym panem, przed wąsami nie drży.
Маюцца звесткі, што Натан Цыганеры выкладаў у гімназіі на вуліцы Сянкевіча 4, кіраваў тут школьным хорам, даваў прыватныя урокі грання на скрыпцы. У 23-м годзе на канцэрце ў гонар лістападаўскага паўстання выканаў некалькі сольных твораў. А ўжо ў снежні таго ж году у ЗША пан Натан зарэгістраваў на сваё імя танец «Баль эспаньоль», то бок у перакладзе з французскае «Ешпанскі баль». Пра гэта сведчыць амерыканскі каталог аўтарскіх правоў, прычым побач з імем кампазітара пазначана «Рускі, які пражывае ў Неварку, штат Нью-Джерсі». У 1925 годзе атрымала вядомасць ягоная фартэпіянная партытура да нямога фільму «Драматіка пассіянату», якую сталі выконваць не толькі ў кінатэатрах. Кракатук. Паводле пазнейшых дакументаў, Натан Цыганеры пасяліўся на Assembly District 18, Бруклін, Нью-Йорк Сіті. У анкеце кампазітар пазначыў сваю этнічную прыналежнасць як амерыканец. Там жа на Брукліне Беластокер стаў дырыгаваць аркестрамі і складаць песні, ноты якіх дасягалі і роднага гораду. 1934 годам датаваная танга Натана Цыганеры «In klein Städtel bin ich geboren». Нарадзіўся ў малым мястэчку. Ноты, менавіта якога прадаваліся ў беластоцкай краме на вуліцы Сянкевіча. Запісу, на жаль, не маем, таму паслухаем кавалак кампазіцыі ад аргентынскага аднафамільца. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Трансатлантычныя беластокеры. Літвакі з Беластоку качавалі праз акіян і значна раней за абодвух цыганерыяў. Важкай прычынай для ад'езду стаў габрэйскі пагром 14-16 чэрвеня 1906 году, справакаваныя ці то царскімі ўладамі, ці то анархістамі. Загінулі 89 чалавек, каментуюць польскія гісторыкі Артур Маркоўскі і Адам Даброньскі. Część bogatych Żydów wyjeżdża. Частка багатых габрэяў выязджае з гораду, затое прыязджаюць маладыя габрэі. Дзеля чаго? Дзеля таго, каб дапамагаць сваім калегам у арганізацыі самаабароны. Погрому в 96 року в Бямстоку. Да пагрому 1906 году, пэўна, не дайшло б, калі б не рэвалюцыя. Рэвалюцыя стала пракляццем для гэтага гораду. Дарэчы, у гэты час праз падзеі так званая першая руская рэвалюцыя, што ахапіла расійскую імперыю, было створанае беластоцкае часовае генерал-губернатарства, пакуль сітуацыя не стабілізавалася, гаворыць даследчык беластачанін Пётр Знанецкі. No tutaj widać to w biografiach, u kilku osób pojawia się to Гэта бачна ў біяграфіях некалькіх асобаў, дзе наўпрост напісана, што пасля пагрому 1906 году ў Беластоку габрэі спалохаліся, пабачылі, што да дабра не дойдзе і што хіба час уцякаць адсюль. Шмат людзей з'ехала, частка з іх акурат была са здольных да мастацтва сем'яў, але калі паглядзець на гэта з перспектывы часу, можа быць, гэта ўратавала ім жыцці, бо тыя, хто застаўся, трапілі пазней у рукі гітлераўцаў, адкуль вельмі невялікай колькасці ўдалося вызваліцца і папросту загінулі ў канцлягерах і газавых камерах. i po prostu zginęli w obozach koncentracyjnych, w komorach gazowych hitlerowców. Менавіта ахвярам беластоцкага пагрому адрасавалася п'еса «Слухай, Ізраіль» Восіпа Дымава, Перельмана, якога мы згадвалі ў мінулым выпуску і яшчэ раней. Пісьменнік, драматург, журналіста. Пан Восіп пазычыў сабе псеўданім ад аднаго з персанажаў Чэхава. Пісаў выключна на ідыш альбо па-расейску, бо пасля Беластоку працяглы час жыў у Санкт-Петербурзе. Па стылі яго адносяць да экспрэсіяністаў. Дымаў эміграваў у ЗША яшчэ перад Першай сусветнай вайной і стаў брадвейскім аўтарам. Меўся і нямецкі перыяд у творчасці на сутыку 20-30-х. П'есы Дымава ставіліся па ўсёй Еўропе, у Расеі Усеваладам Мейерхольдам, а візітоўкай стаў «Бронкс-экспрэс» 1919 году. Нагадаю, што і першы ў свеце гукавы фільм «The Jazz Singer» базаваўся на п'есе Дымава «Кантар з Вільні».
Кракатук. Папярэднім разам мы таксама называлі Якуба Бермана сярод тых, хто раней рабіў жывы саундтрэк у беластоцкіх кінатэатрах, але спецыфічным чынам. Падчас першае сусветнае у электратэатрах «Палас» і «Мадэрн» нямыя стужкі агучваў сінагагальны хор Бермана. Аднойчы калектыву давялося спяваць і пад фільм выразна хрысціянскага зместу, за што харысты зведалі крытыку з боку юдэяў. Паслухаем дзеля ілюстрацыі «Хур Юранда». Miłość słodka jest z pewnością, tak mędrzec nam dowodzi. Napawa szczęściem i radością, bo miłość słodka jest z pewnością. Lecz jeszcze nigdy nikt miłością herbaty nie osłodził. Choć miłość słodka jest z pewnością, herbaty nie osłodzi. Кампазітар, харавы дырыгент, вакальны педагог. Якуб Берман нарадзіўся і памёр у Дзятлаве, што на Гарадзеншчыне. Гады жыцця 1860-1932. Але праклаў свой шлях праз розныя пункты. У гародні Якуб вучыўся спевам у кантара Ёшке Слонімера, працягнуў адукацыю ў Варшаве, у 1885-м асеў у Беластоку. Якуб Берман жыў у сціплай кватэры пры харальнай сінагозе на вуліцы Жыдоўскай, цяпер Бяўўны. Дзятлавец кіраваў хорам, навучаў спевам у некалькіх габрэйскіх школах. Адна з іх знаходзілася побач на вуліцы Сянкевіча, тады яшчэ Мікалаеўскай. Кракатук. У 1900 годзе ў школу, дзе выкладаў Якуб Берман, была запісаная 7гадовая дзяўчынка з беднай сям'і, напалову сірата, Райца Бурштейн, альбо Бурштын. Яна не ведала нотаў, але мела добры слых і памяць, моцны звонкі голас, нават паўтарала Берману гукі шарманкі, якія пачула на рынку. Дарэчы, на беластоцкай кінакроніцы 39-го году на вуліцах яшчэ можна заўважыць дзяцей шарманшчыкаў. Пасля таго самага габрэйскага пагрому Райца разам з кузынамі эмігравала ў Італію. Маладая сапраністка пачала паспяховую кар'еру пад імем Роза Райза. Беластокерка Роза Райза дэбютавала ў 1912 годзе ў Неапале. Праз год спявала ў Парме, яшчэ праз год трапіла ў мілянскі тэатр Ля Скаля, дзе выканала першую галоўную ролю – Турандот у оперы Джакома Пучыні. Дырыгаваў Артура Тасканіні. Пазней у Ля Скала апынецца, як мы ведаем, і Міхал Забейда-Суміцкі.
Упершыню в Амерыцы Роза Райза гастралявала ў 1916 годзе. Чыкагскія крытыкі адзначылі ейнае лірычнае сапрана. Кракатук. Рэсурс Jewish Białystok дае статыстыку. За час кар'еры спявачка выступіла ў Чыкага 275 разоў, выязджала ў турнэ па США і Еўропе 235 разоў, маючы ў рэпертуары болей 30 оперных партыяў на розных мовах. Разам з мужам Джакам Арміні яна стварыла ў Чыкага вакальную школу ў 37 годзе, а ў 40-х завершыла канцэртовую дзейнасць. Памерла Роза Райза ў іншым амерыканскім горадзе Лас-Анджелесе. Пётр Знанецкі дадае. Ale nigdy nie zapomniała o Białymstoku. W swojej... Але ніколі не забывалася на Беласток. У сваіх прадстаўленнях часта згадвала свой родны горад. Таксама ў Штатах на дабрачынных канцэртах збірала грошы ў падтрымку Беластоку. То бок засталася беластачанкай, заўжды памятала пра Беласток. Zawsze o Białymstoku pamiętała. Але ці памятаў Беласток пра яе? У Новым Йорку на ўсходнім Брадвеі існаваў Białystoccer Center. Часопіс, які выдавала установа цягам мінулага стагоддзя, зваўся Białystoccer Stimme, то бок голас. Выданне адзначала, што ніводная кавета не зрабіла столькі для Беластоку, як Роза Райза. Да прыкладу, ў 1919 годзе оперная дзіва дала вялікі канцэрт, сродкі ад якога пайшлі ў пашкоджаны вайной Беласток. І такі выпадак быў не адзіны. У 26-м Роза Райза выступала ў нью-йоркскім іпадроме перад 4000-най аўдыторыяй, скампанаваўшы в адной праграме акадэмічныя ары з традыцыйнымі спевамі на іўрыце і ідыш. Сабраная 10 000 даляраў артыстка таксама перадала ў Białystoccer-цэнтр. Пра гэта ў прыватнасці піша ў сваёй кнізе «Жыдоўскі Беласток і яго дыяспара» Рэбека Кобрын. Зрэшты, у Польшчы, не кажучы пра Беларусь, пра спявачку з сусветным імем Розу Райзу дагэтуль мала хто чуў. Кракатук. Як мяркую і пра Саламею Дэшнер, оперную спявачку родам з Беластоку, народжаную яшчэ ў 1759 годзе. Дзяцінства яна правяла ў палацы Браніцкіх, то бок падляцкім Варсале. Адпрацаваўшы ў тэатрах Варшавы, Львова, Вільні ды Менску, яна ў 1802 годзе стварыла першы пастаянны тэатр у Гародні, якім і кіравала да скону дзён. Тэатр Саламеі Дэшнер меў манапольнае права на гастролі па гарадзенскай губерні, і яго ў прыватнасці маглі пабачыць на восеньскіх кірмашах у Зэльве. Будынак гарадзенскага тэатру функцыянуе дагэтуль і паводле прызначэння. Яшчэ адзін спеў ад Розы Райзы, гэтым разам на ідыш, 1918 год. У Якуба Бермана з Дятлава, апроч Розы Бурштейн, вучыліся кампазітар Абрахам Цві Давыдовіч з Дзярэчына, загінуў у варшаўскім гета, Леа Лёў з Ваўкавыску, ён з'ехаў у ЗША, ды многія іншыя.
Па заканчэнні Першай сусветнай вайны пан Якуб меней выкладаў, але болей кампанаваў. Прычым, як адзначае Пётр Знанецкі, кампазітар, народжаны яшчэ ў сярэдзіне 19 стагоддзя, сачыў за сусветнай модай, пісаў песні і танцы, магчыма, штосьці праджазаванае, некаторыя з якіх мелі вялікую папулярнасць. У 29 годзе Берман трапіў у лік 25 найвядомейшых габрэяў Беластоку і адзначыў у тэатры Палас 40-гадовы юбілей творчай дзейнасці. Памёр праз 3 гады ў Дятлаве. Узоры ягонай творчасці не захаваліся, кажа мой суразмоўца. Została wydana w latach 30. płyta. Засталася выдадзеная ў 30-х гадах кружэлка, дзе як кампазітар пазначаны М. Берман. І найперш я падумаў, што гэта нейкая памылка, бо павінна быць J. Берман. Пазней аказалася, што, верагодна, гэтая рэч была напісаная сынам Якуба Бермана, пра якога ёсць пара слоў у працах пра беластоцкае гета. Ягоны сын таксама меў музычныя здольнасці і складаў музыку, і, верагодна, гэта ягоная кампазіцыя на той шляковай кружэлцы, якую выконваў Адам Астон. Падобна, што сын Бермана загінуў у гета. Bermana trafił do getta białostockiego, no i prawdopodobnie tutaj zginął. Jak mocno ja kochałem Cię, śpiewałem Tobie serca pieśń. Przetrudny sen o szczęściu Twojem śnię i raj na ziemi stworzyć chcę. Lecz Ty, jak głaz okrutna, na zawsze się wyrzekłaś mnie i Ty zatrułaś serce moje. Nie chciałaś mnie zrozumieć, nie dziś znów przychodzę jak za dawnych lat. Ty szczęście moje, Ty mój świat. Jak za dawnych lat, Ty szczęście moje, Ty mój На юбілейным вечары Якуба Бермана ў тэатры Палас ягоны жыццярыс агучыў Пейсах Каплан. Ён жа, дарэчы, ініцыяваў згаданы намі раней канцэрт у Паласе з удзелам Натана Цыганэры. Пан Каплан у гісторыі Беластоку адбіўся як кампазітар, паэта, дырыгент, музычны крытык, педагог, літаратар, журналіста, пісьменнік, перакладчык, выдавец і грамадскі дзеяч. Пейсах з'явіўся на свет у 1870 годзе ў Ставісках, што ў 80 кіламетрах ад Беластоку у сям'і кантара Беньяміна Нахума. Вучыўся ў Карыціне, які ўдвая бліжэй, пасля пажыў у Варшаве і ўрэшце з 1888 году атабарыўся ў Беластоку, дзе і рэалізаваўся ва ўсіх пералічаных іпастасях, пакуль яго не напаткала смерць у геце. Кракатук.
Што тычыцца музыкі, то Пейсах Каплан дырыгаваў 70-асабовым хорам пры згаданым таварыстве «Штука» жыдовска, габрэйскае мастацтва. У 1912-м апублікаваў зборнік песень на іўрыце і ідыш з уласнымі тлумачэннямі, змясціў побач з Мандельсонам, Шубартам, Шуманам і аўтарскія творы. Падрыхтаваў таксама падручнік для спеўных заняткаў у габрэйскіх школах, складаў песні для дзяцей, вершы, перакладаў на ідыш опернае лібрэта, пісаў для беластоцкіх газетаў і меў уласнае выданне «Дос Нае Лебен» – «Новае жыццё» з офісам на вуліцы Кілінскага. Пейсах Каплан з'яўляўся амерыканскім корэспандэнтам у Беластоку. Ягоны дзённік пазней выдаў «Бяустокер Штіме». Менавіта Каплану належыць тэкст песні з беластоцкага гета «Рывкеле ді Шабездіке» – «Рыўка, шабасова ўдава». У ангельскім варыянце вядомая як «Мэд Рывка». Rivkale die Schabes dicke Arbeit in Fabrik Dreht vor dem zu, vor dem Flecht zu neu verstrickt Oi, du geht auf Finstere, du ihr schein zu lang Und das Herz so verklemmt, tut ihr so bang. Кракатук. Беларуская музыка ўсіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Сямашкі. Кракатук. Да пакалення, народжанага ў Беластоку і ваколіцах яшчэ ў 19 стагоддзі адносіцца і Абрахам Якуб Гарнецкі. Ягоны год 1896. Музыка больш знаны ў свеце як Джей Горні альбо Дэніэл Джейсон Горні, аўтар нефармальнага гімну «Вялікая дэпрэсія» ў ЗША, якая адбілася між іншым і на працоўных заходняй Беларусі. У 1931, да прыкладу, зачыніліся запалкавыя фабрыкі ў Гародні, Берасці, Слонімі і Мёрах, цэментны завод у Ваўкавыску, крызіс удараў і па дробных рамесніках у мястэчках. Сям'я Гарнецкіх апынулася ў Штатах роўна праз 3 месяцы ад пачатку беластоцкага пагрому, распавядае Пётр Знанецкі. A że był bardzo uzdolniony muzycznie, no to tam... Паколькі быў вельмі здольны ў музычным пляне, там распачаў сваю кар'еру. І адна з ягоных песень «Brother, Can You Spare a Dime» стала гімнам беспрацоўных падчас вялікага крызісу 20-30-х гадоў. І дагэтуль выконваецца ў асноўным амерыканскімі артыстамі, дачакалася на выкананне Барбары Стрейзанд, Тома Уэйтса, Джорджа Майкла, направду самых топавых зорак. А матыў натхнёны калыханкай, якую Гарнецкі чуў яшчэ ў Беластоку. Inspirowaną kołysanką, którą zapamiętał z Białegostoku. У міжваеннай Польшчы, як мы ведаем, пазыч грошак браце выконвалі Оля Ліліт і Віллі Годзік, будучы ўдзельнік габрэйскага тэатру мініятураў у БССР. Маем наступныя лічбы, датычныя Джея Горні ад «Jewish Białystok». Скампанаваў больш за 200 песень, стварыў музыку да 26 брадвейскіх пастановак і 17 фільмаў. Увогуле пра плеяду амерыканскіх кампазітараў літвацкага паходжання рыхтуем цэлы шэраг выпускаў у межах нашага джазавага цыклю. Пакуль паставім адзін з першых запісаў гімну беспрацоўных, 1932 год, спявае Чарлі Пэлай. I built a railroad, made it run
and made it race against time. Once I built a railroad, now it's done. Brother, can you spare a dime? Once I built a tower to the sun, brick and rivet and lime. Once I built a tower, now it's done. Brother, can you spare a dime? Once in khaki suits, gee, we look swell, full of that Yankee Doodle-Dum. 500,000 boots went slogging through hell, and I was the kid with the drum. Say, don't you remember, they called me Al, it was Al all the time. Say, don't you remember, I'm your pal, brother, can you spare a dime? Злучаныя Штаты для далейшага жыцця выбіралі і беластокеры, народжаныя пасля сумнавядомага пагрому. Да прыкладу, Мір'ям Крэсін, прозвішча нават перагукаецца з крэсамі. Спявачка, танцорка, акторка тэатру і кіно, аўтарка песень, пісьменніца, перакладчыца, педагог, дыктар на радыё, гісторык ідыш-тэатру. Вот народзена ў 1910-й. Ейны шматдзетны бацька займаўся дробным гандлем на кірмашах, бліжэйшых ад Беластоку мястэчак ды вёсак, але не мог пракарміць сям'ю. Ён першы з'ехаў у Штаты яшчэ да народзінаў Мір'ям, але пасля вярнуўся. Падчас першай сусветнай сям'я жыла ў Орлі, мястэчку непадалёк ад Беластоку. Там у габрэйскай свецкай школе Цішо Мір'ям Крэсін пазнаёмілася з сацыялістычнымі ідэямі, стала сябрам малога бунду. Яе за распаўсюд улётак затрымала паліцыя. У 1923 годзе сям'я Крэсіных, засцерагаючыся рэпрэсіяў, перабралася ў амерыканскі Бостон. Кракатук. Па заканчэнні New England Conservatory of Music у 1929 годзе Мір'ям Крэсін стала выступаць у габрэйскіх тэатрах, граючы і жаночых і мужчынскіх персанажаў, супрацоўнічала ў Чыкага з трупай Гамельчука Аарона Лебедзева, дзе выканала свае першыя галоўныя ролі, з ураджэнкай бельску-падляцкага Мінай Берн. Сталую працу пані Мір'ям знайшла ў Yiddish Art Theatre, які дэманстраваў свае пастаноўкі ў нацыянальным тэатры Нью-Йорку і на Брадвеі. Спявачка гастралявала па паўночнай і паўднёвай Амерыках, па Еўропе, наведала Парыж, Бухарэст, Варшаву, Коўна ды Вільню, запісала шмат кружэлак, чытала ў межах радыёшоу таго ж Восіпа Дымава, здымалася ў кіно, у тым ліку з Зыгмунтам Туркавым, бацькам Рут Камінскай, вакалісткі беларускага джазу. У апошнія гады жыцця беластокерка выкладала майстэрства драмы ў Queen's College. Яе называлі першай лэдзі ідыш-тэатру ў Амерыцы. Яна казала: «Ідыш – гэта мой свет». Mag het enigste mooie, mag het enigste getraaien, weil wanneer zijn of weet ik mag het doen. Wanneer zijn of weet ik mag het doen. Ik zie bij gezegd, mijn dochter Parashnier, sie soll bei eigentlich unseren wohnen. Ich zie bij gezegd, mijn dochter Parashnier, sie soll bei eigentlich unseren wohnen. Mag het enigste mooie, mag het enigste getraaien, je zult mijn dochter vriend niet nooit te zijn.
Mazeltov, bei Mazeltov, Wünsch ich heiß, mach es eines für meine Mazeltov, bei Mazeltov, so sein mit Mazel in der Glück. Mach es eines für meine, mach es eines für die Freie, bei Kinder auf Oben sitzen, ein Blick vor der Gießen, bei Kinder auf Oben sitzen, ein Blick vor der Gießen. In Tober Wetter sein, als sich hat lieb dich mir, Sonne sei voll Lillen nicht war dreschen. In Tober Wetter sein, als sich hat lieb dich mir, Sonne sei voll Lillen nicht war dreschen. Mach es eines der Meine, mach es eines der Freie, ich geb einfach weg mein Tochter Rita, ich geb einfach weg mein Tochter Rita. Mein Tochter Wetter sein, als schwacher Weser Schwiege, nur ist mein Tochter euch nicht kein Antiker. Mein Tochter Wetter sein, als schwacher Weser Schwiege, nur ist mein Tochter euch nicht kein Antiker. Mazeltov, bei Mazeltov, Wünsch ich heiß, mach es eines für meine Mazeltov, bei Mazeltov, so sein mit Mazel in der Glück. На год пазней за Мір'ям Крэсін з'явіўся на свет яшчэ адзін беластокер, што здабыў славу за акіянам. Херц Рубін. Кампазітар, дырыгент, аранжавальнік, скрыпач. Сям'я Рубінаў вылучалася сваёй музычнасцю. Бацька дырыгаваў у гарадской сінагозе, сястра спявала. Малы Херц таксама далучыўся да сінагагальнага хору, атрымаўшы ад таты першыя ўрокі музыкі. Потым працягваў навучанне ў Варшаўскай кансерваторыі. У польскай сталіцы Херц пазнаёміўся з габрэйскім кабарэ. Далучыўся да ідзіша банды, да арарата, многія чальцы якіх пасля ў савецкім Беластоку аб'ядналіся ў габрэйскі тэатр мініятураў. Сярод выканаўцаў ягоных твораў была і Лёля Фольман. Слухайце зноў жа 27-й выпуск. Кракатук. У Лодзі Херц Рубін супрацоўнічаў з Маше Брадэрзонам, у Вільні займаўся дзіцячым хорам, пісаў музыку на вершы габрэйскіх паэтаў. Як зазначае Джувіш Бяўысток, Херц Рубін складаў і аранжаваў музыку пераважна лягчэйшага калібру, у якой адчуваліся ўплывы чарнаскурых жыхароў Амерыкі. Беластокер паспеў з'ехаць у ЗША перад пачаткам Другой сусветнай вайны і знайшоў працу ў Галівудзе, дадае Пётр Знанецкі. Tak, Herc Rubin wyjechał do Stanów, zresztą w czasie II wojny światowej. Так, Херц Рубін выехаў у Штаты, дарэчы, падчас вайны служыў на амерыканскім ваенным флёце. Калі асеў у ЗША, то пачаў пісаць папулярную танцавальную джазавую музыку. Некалькі яго кампазіцыяў нядаўна былі выдадзеныя ў Польшчы на кампакт-дыску, далучаным да кнігі пад тытулам «Польскае габрэйскае танга». Pod tytułem Polskie tango hebrajskie. Мы ж зараз пачуем, як песню Херца Рубіна спявае хор рэвелерцаў тэатру «Арарат». Mein Tochter ist das Sonne, mein Kinder Seere, mein die Ase in die Feine, Ego weiß sie in sie Weg, Rimm sie auf muss mit sie Lipp, in sie Partei geformt, Schiffe geht alle Stirnlippen, nicht in der Leute go. Lippe, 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 heute Marde, heute wir noch nach, die Waltala. З беластоцкіх габрэяў, з'ехаўшых у Штаты у першыя дэкады мінулага стагоддзя, сайт Джувіш Бяўысток таксама называе кантара Давыда Кацмана, які валодаў лірычным тэнарам, спяваў у Вільні, Львове, Беластоку, а ў 26-м годзе эміграваў у Канаду, адкуль перабраўся ў Новы Йорк. Кракатук.
Даследчык Кшыштаф Карпінскі зазначае, што з Беласточчыны шмат маладых людзей эмігравала ў Злучаныя Штаты у пошуках лепшага жыцця альбо дзеля заробку на далейшае існаванне ў Польшчы. Тое тычылася ўсёй заходняй Беларусі і не толькі габрэяў. Нават адбілася ў нашым фальклоры і канфесійнасці. Аднойчы ў Нацыянальным гістарычным музеі ў Менску ў экспазіцыі, прысвечанай пачатку 20-го стагоддзя, я пабачыў фотаздымак, дасланы ў тыя часы беларусам са Злучаных Штатаў на радзіму, дзе ён стаіць з інструментам у складзе пажарнай аркестры. У кнізе «Быў джаз» пан Карпінскі дае імя жыхара вёскі Данова пад Беластокам з падобным лёсам. Дамінік Хайноўскі, альбо з беларускім націскам Дамінік, нарадзіўся тут у 1897 годзе і пасля заўчаснай смерці бацькоў у 13-гадовым узросце выехаў да старэйшай сястры ў Спрынгфільд, штат Масачусетс. Дамінік вывучыў ангельскую мову і заразом авалодаў карнетам. Ужо на сутыку 19-20 гадоў Хайноўскі граў у мясцовых клубах дыксілэндавую музыку. Па вяртанні на радзіму працягваў практыкавацца, бо падчас чарговага прыезду ў Штаты ў 24-м годзе ўжо прафесійна музыкаваў у лакацыях Спрынгфільда. Неўзабаве даноўскі карнетыста стварыў уласны клуб, у якім са сваім бэндам прэзентаваў стандарты традыцыйнага джазу. Кракатук. Падобна, што Дамінік Хайноўскі канчаткова вярнуўся ў Данова у 1925 годзе, сканаў у 68-м. Ягоны сын Ежы памятае, што бацька меў добры слых, спяваў, граў на карнеце і добра гарманізаваў. Улетку сядзеў з трубой на ганку, ды так граў, што чуваць яго было ў 2 суседніх вёсках. Гэта не былі полькі ці абэркі, чым таксама здзіўляў суседзяў, бо гэта была музыка адрозная ад той, што зазвычай слухалі, гралі ды спявалі на вёсцы. Кракатук. Беларуская музыка усіх часоў і стыляў у аўтарскай праграме Віктара Семашкі. Кракатук. To kraina za morzem, być może tak się żyje. Siwonej to jest wyspa szczęśliwa albo jej. Siwonej to dziewczyna o oczach co lśnią jak gwiazdy dwie. Nie, to się rumba tak świeżo porywa mnie. Siwonej, o Siwonej, o Siwonej.